Кніга лічбаў, раздзел 9. У першы месяц другога года, па выхадзе з Егіпта, сказаў Господ Маісею у пустыні Сінай гаворачы: У свой час сыны Ізраіля павінны святкаваць Пасху. У 14-й дзень гэтага месяца, увечары, па ўсіх загадах і звычаях яго. І загадаў Маісей сынам Ізраіля спраўляць Пасху. Яны спраўлялі свята ў свой час у 14-й дзень месяца, увечары ў пустыні Сінай, паводле ўсякага таго, што загадаў Господ Маісею, так і зрабілі сыны Ізраіля. І вось хтосьці, нячысты дзеля дакранання да нябожчыка, хто не мог у той час святкаваць Пасху, падышоў да Маісея і Аарона і сказаў ім: Мы нячыстыя дзеля дакранання да нябожчыка, і чаму нам адмаўляюць у тым, каб мы маглі сярод сыноў Ізраіля ў свой час скласці ахвяру Господу? Маісей ім адказаў: Пачакайце, даведаюся, што адносна вас загадае Господ. І адказаў Господ Маісею гаворачы: Скажы сынам Ізраіля: чалавек з вас ці з нашчадкаў вашых, які стаўся нячыстым дзеля нябожчыка або дзеля далёкай дарогі, павінен спраўляць Пасху ў 14-й дзень другога месяца увечары. З прэсным хлебам і горкімі травамі хай спажываюць Пасху. Хай не пакідаюць з яе нічога да раніцы, таксама косткі яе хай не ламаюць, хай увесь парадак Пасхі захоўваюць. Калі ж хто чысты, а не ў дарозе, аднак Пасхі не спраўляў, хай вынесены будзе душа тая з народа свайго, бо ён не склаў ахвяру Господу у свой час, ён сам будзе несці грэх свой. Таксама падарожнік і чужаземец, калі б такія былі ў вас, хай спраўляюць Пасху паводле загадаў і звычаяў яе. Загад той самы будзе ў вас і для чужаземца, і для тутэйшага. Такім чынам, у дзень, у які была пастаўлена скінія, воблака накрыла скінію разам з палаткай сведчання, і ад вечара аж да раніцы заставалася над скіняй у выглядзе агню. Так і было заўсёды. Удзень пакрывала яе воблака, а ўночы быццам блеск агню. І калі воблака, якое пакрывала скінію, уздымалася над скіняй, тады сыны Ізраіля адпраўляліся ў дарогу, а на тым месцы, дзе воблака затрымлівалася, там станавіліся лагерам. На загад Господа адпраўляліся ў дарогу, і на яго загад ставіліся лагерам. Усе дні, у якія воблака стаяла над скіняй, яны заставаліся на адным і тым жа месцы. І калі здаралася, што воблака доўгі час заставалася над скіняй, сыны Ізраіля былі пад аховай Господа і не адпраўляліся ў дарогу. Калі воблака кароткі час стаяла над скіняй, яны па загадзе Господа зварочвалі палаткі і па яго загадзе пакідалі гэтае месца. Калі воблака стаяла ад вечара да раніцы, а на світанні адразу ж пакідала скінію, то і яны адпраўляліся ў дарогу. А калі воблака адыходзіла праз дзень і ноч, яны зварочвалі палаткі. Калі воблака не падымалася над скіняй 2 дні, або 1 месяц, або большы тэрмін, то і сыны Ізраіля заставаліся на адным і тым жа месцы, і не пускаліся яны ў дарогу. Паводле Господа яны ставілі палаткі і паволі яго адпраўляліся ў дарогу. І былі яны пад аховай Господа згодна загадам, дадзеным праз Маісея.